Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube і ў Твиттеры. На фоне перамоў пра паглыбленне інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы стала відавочная глыбіня пранікнення расійскай прапаганды ў беларускую інфармацыйную прастору. І выявіліся ресурсы, якія найбольш актыўна прасоўваюць расійскі парадак дня на нашай тэрыторыі. Ці можна на самой справе гаварыць пра расійскую інфармацыйную агрэсію ці дэзінфармацыйную кампанію супраць Беларусі, як ёй супрацьстаяць і ўвогуле ці адэкватна беларускі бок рэагуе на гэтую антыбеларускую кампанію. Пра ўсё гэта, шмат што іншае мы сёння і пагаворым з маімі гостямі ў студыі, а гэта палітычны аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Кацярына Шмаціна і кандыдат сацыялагічных навук Анастасія Ілліна. Добрый дзень, шаноўныя. Добрый день. Добрый день. Скажите, кай ласка, давайте вось з самага пачатку, наколькі я зразумеў з вашага даследавання, ахопліваеце, найперш глядзіце за перыяд 2019 год. Чаму ввогуле гэтая тэма звярнула вашу увагу на сябе? Кацярына. Па-першае, хочу зазначыць, што разам з намі ў камандзе даследчыкаў быў таксама Васіль Навумаў, які сёння з намі будзе віртуальна у думках сачыць за нашай дыскусіяй. Па-другое, калі казаць пра тэрмін даследавання, то мы вызначалі яго мэты ў 10 ліпені мінулага года, калі глядзелі на найбліжэйшыя палітычныя важныя падзеі ў краіне, такія як надыходзячыя на той момент парламенцкія выбары і перамовы па інтэграцыі. І таксама заўважу, што мы далей пра гэта паразмаўляем, але я хочу таксама заўважыць, што вось тыя рэгіянальныя сеткі рэсурсаў, якія мы аналізавалі, мы базіраваліся на ўжо папярэднім даследаванні, вельмі важным і грунтоўным, якое рабіў Андрэй Елісеев, і мы вырашылі, што класна ўжо выкарыстаць тыя здабыткі, якія зрабілі нашы калегі раней, і паглядзець, як гэтая сетка будзе працаваць у наступныя перыяды. І ўсё ж таки... Можа, я яшчэ дадам, калі можна, я бы ўвогуле сказала, што гэта даследаванне 19-го года, а вось 19-й год, гэта не толькі год, калі пачаўся ковід, так, а гэта яшчэ, калі рэальна была такая вось паглыбленая інтэграцыя на працягу ўсяго года, вось гэтая гарачая дыскусія, нават калі мы пачыналі рабіць гэта даследаванне, думалі пра яго ў ліпені, гэта ўжо былі такія вельмі моцныя баталіі дыпламатычныя паміж Беларусю і Расіяй, і вось гэта сапраўды было цікава паназіраць, як гэта все будзе набіраць абароты і як гэта інфармацыйныя ўплывы Расіі будуць мяняць грамадскую думку беларусаў. Тым не менш, я чаму менавіта з гэтага пытання пачаў, спытаўшы вас, чаму вы вырашылі звярнуцца да гэтай тэмы. Я ўжо не адзін раз як аргумент гэта ўзгадаваў. Я неяк гаварыў з нашым вядомым палітолагам, кіраўніком ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўгенам Прыгерманам і пытаўся ў яго, вось, ці заўважаеце вы так нейкі рост матэрыялаў, такіх антыбеларускай скіраванасці ці нейкіх такіх, якія прасоўваюць рускі свет на нашай інфармацыйнай прасторы, на што ён мне неяк адказаў, што ёсць адмысловыя структуры, якія павінны гэтым займацца. Ну, гэта найперш там і КДБ, і аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта. Вось хай яны адпрацоўваюць свой хлеб, чаго мы будзем у гэта лезці. Таму я і цікаюся, чаму вы вырашылі ў гэтую тэму менавіта залезці? Ёсць вось і АЦ, ёсць КДБ, хай займаюцца. Кацярына. Па-першае, хочу сказаць, што адказ Яўгена сапраўды элегантны, і я думаю, што грунтоўна якраз аналізам і магчымым не толькі пераследаваннем, але аналізам за гэтымі сеткамі сапраўды займаюцца дзяржструктуры. Я думаю, што задача аналітыкаў гэта
прыцягваць увагу грамадскасці, медыяў да такога кшталту пытанняў і таксама выпрацоўваць магчымыя варыянты рэакцыі, у тым ліку і там прапановы да дзяржаўных decision-мейкераў, але таксама і да грамадскасці. Наста, ёсць што дадаць? Так, конечно, есть что додать. Калі казаць про мяне як сябра гэтай команды, якая проводила даследаванне. Дмітрий, мы з вами коллеги, я таксама журналіст, і вось акурат журналісты звяртаюць, калі ў грамадстве ёсць нейкі перад грамадствам стаяць выклікі, нейкія праблемы, то я лічу, што журналісты гэта першы, хто таксама сігналізуюць пра вось такія праблемы. Таму гэта яшчэ з прафесійнага пункту гледжання гэта тэма зацікавіць. Тым не менш, давайте вернемся да у 19 год, калі пачаліся найбольш актыўныя гэтыя перамовы, калі найбольш актыўна пачалі неяк расійскую павестку на беларускай інфармацыйнай прасторы, у галовы беларусаў укладаць, і якія найперш там ці рэсурсы, ці асобныя нейкія, можа быць, блогеры, там, ці хто гэта быў, да? Калі і хто? Хто? Кацярына, Наста? Я могу пачаць, спадзяюся, што Наста я дадам таксама журналіст. Спачатку скажу, што не было такога унізапнага ўзнікнення расійскай павесткі ў Беларусі, то бок гэтае прасоўванне павесткі пачалося роўна з моманту, калі была створаная гэтая сетка рэсурсаў. А створаныя яны былі там некалькі гадоў таму і маюць лінкі да там расійскіх асобаў, якія, ну, гэта можна лепей пачытаць больш грунтоўна ў даследаванні Елісеева, хто калі рэгістраваў там даменныя імёны, якія рэсурсы, ну, то бок гэта мы ўжо не будзем спасылацца на тое, што ўжо было зроблена раней. У тым, што датычыцца вось інтэграцыі перыяда, які мы аналізавалі, я б сказала, што, па-першае, у навінных аддзелах, раздзелах гэтых сайтаў пададзена даволі акуратная інфармацыя, нельга сказаць, што там ёсць нейкія фейкі як такавыя. Але ёсць там цікавыя матэрыялы, пачынаюцца і даволі спрэчнага кантэнту, пачынаюцца ў раздзелах блогі, там, дзе ўжо выкладаюцца нейкія асобныя меркаванні тых, хто запрошаных аўтараў, і таксама, напрыклад, перадрукоўкі з іншых матэрыялаў, там, калі казаць пра інтэрпрэтацыю гістарычных падзеяў, калі на сайце там у перыяд, які мы аналізавалі, з'яўляюцца матэрыялы на гістарычную тэматыку, але калі іх прааналізаваць, то можна зразумець, што яны гэта аспрэчванне гісторыі звязана з тымі палітычнымі падзеямі, якія адбываюцца ў той аналізаваны перыяд. І зноў-такі я б заўважыла, што не было, ну, што контент, у прынцыпе, і тыя асноўныя месседжы, якія гэтыя сеткі прасоўваюць, яны прыкладна аднолькавыя ва ўвесь час свайго існавання. І гэта месседжы, якія падтрымліваюць прадзяржаўны курс дзеянняў, то бок яны падтрымліваюць дзеянні адміністрацыі дзейснай, напрыклад, прэзідэнта Беларусі. Пасля ёсць месседжы супраць апазіцыі, беларускай палітычнай апазіцыі празаходняй, ёсць месседжы супраць асобных апазіцыйных дзеячоў. І зноў-такі гэтыя наратывы і моцныя антызаходнія наратывы, і там пэўная мова варожасці, і пра у падтрымку месседжы расійска-беларускага сяброўства, інтэграцыі і так далей. І гэтыя месседжы яны перманентна транслююцца гэтымі сеткамі у незалежнасці ад таго, якія падзеі адбываюцца. І, напрыклад, такога кшталту месседжы былі у прывязкі, напрыклад, да інтэграцыйных размоваў. Падчас ковіда падчас таго, як пачалася эпідэмія ковіда, тыя самыя месседжы былі, але ўжо у сувязі з эпідэміяй, у падтрымку дзеянняў беларускай дзяржавы, якія паказвалі, як класна Расія спраўляецца з ковідам, які яна для сябе паказвае прыклад для ўсяго свету, і супраць апазіцыі, якая быццам бы атрымлівае грошы ад НАТО за заражэнне ковідам і так далей. Падчас зараз прэзідэнцкай кампаніі падобныя месседжы з іншай нагоды, і там зноў-такі атакі на апазіцыю, крытыка дзейсных палітычных дзеячоў, падтрымка статуса кво і пра
меседжы, якія падтрымліваюць там існы парядак рэчаў. Можа я яшчэ дадам так, ведаеце, мы заўважылі можа не столькі такія вось хвалі, калі адбываецца нейкая там падзея, там парламенцкія выбары ці нейкія перамовы падчас інтэграцыі, ці таксама можа не зусім, таксама назіраліся хвалі, скажам, калі было перапахаванне парыжскіх паўстанцаў 1863 года у Вільні, то бок гэта той ж самы перыяд нашага даследавання. Але мы заўважалі, па-першае, што вось гэтая сетка створаная, што гэта такі перыяд, скажем так, агентаў, якія спяць, так? То есть гэтыя сайты створаны па ўсёй краіне, і яны працуюць в такім, скажем, рэжыме, што калі, і пра гэта казалі эксперты таксама, што пры неабходнасці яны могуць працаваць з большай інтэнсіўнасцю. Калі нічога не адбываецца, они так трошки заміраюць. Вось гэта мы заўважалі, а таксама заўважалі, хаця гэтыя сайты яны знаходзяцца падобныя паміж сабой, нават па дызайну, нават адзін чалавек выкупае некалькі даменаў у адзін дзень, ці структура гэтых сайтаў яна таксама падобная, але заўважалі тое, што ідзе інтэнсіўнасць, на якія рэгіёны Беларусі большая, а дзе гэта інтэнсіўнасць меншая. І ў першую чаргу большая гэта Менск, Менская вобласць, а таксама вобласці, якія памежныя, скажем, у першую чаргу з Расіяй, гэта Віцебска-Магілёўская вобласць, а таксама Берасцейска. Ну, Берасцейску таксама можна патлумачыць чаму, таму што гэта таксама памежны рэгіён, прычым з такімі праблемнымі для Расіі краінамі, як Украіна ды Польшча. Але вось як журналіст я яшчэ дадам, крыху адыходзячы ад гэтага даследавання, таму што заўсёды лейтматывам дзесьці было такі інфармацыйны рэсурс, вельмі аўтарытэтны, як камерсант, таму што ён пачаў гаварыць пра гэтыя все інтэграцыйныя перамовы, і пачаў ён гэта гаварыць яшчэ ў 18 годзе. Вось гэта заўсёды злівалася гэта інфармацыя, вось калі мне так атрымалася, што калі я памятаю, першы размова пра інтэграцыю быў снежань 2018 года, дык у інтэрв'ю журналістам «Камерсант» ён мне гэту інфармацыю ўжо расказваў месяц перад гэтым. Так, то бок заўсёды вось, нягледзячы на гэтую сетку, якая ўнутры нашай краіны, заўсёды дзесьці яшчэ «Камерсант» даваў першую інфармацыю, там, фейкавую, не фейкавую, але тая інфармацыя, якая крэавала і стварала грамадскую думку Беларусі, в першую чаргу датычна гэтых інтэграцыйных працэсаў. І я вось хачу яшчэ раз падкрэсліць тую думку, якую Наста агучыла, што гэтая сетка рэсурсаў гэта адно з высноваў нашага даследавання, і мы таксама апытвалі вядучых беларускіх медыа-экспертаў на гэты конт, што зараз гэтая сетка знаходзіцца ў такім неактыўным стане, яна проста існуе, проста нейкія прадказальныя даволі контент публікуе, але ўлічваючы, што яна па сутнасці кантралюецца не ў Беларусі, а там ёсць іншыя інтарэсы і прарасійскія, то яна можа быць выкарыстаная ў будучыні супраць беларускіх інтарэсаў. І гэта зноў-такі цікавы кейс вось на прыкладзе ковіда. Я назірала, калі, напрыклад, вось гэтая сетка рэсурсаў у Беларусі піша даволі пазітыўна пра дзеянне беларускай улады, пра там неўвядзенне карантына, пра там мудрае рашэнне там кіраўніка дзяржавы і так далей, і пра там нашу сістэму аховы здароўя. А ў той жа час, калі была серыя матэрыялаў у расійскіх медыях супраць па сутнасці беларускай сістэмы і кіравання ў тым, як Беларусь адказвала на ковід. І ў гэты час там беларускае тэлебачанне выпускала матэрыялы пра тое, што вось нашы там расійскія калегі распаўсюджваюць пра нас фейкі і там непраўдзівую інфармацыю распаўсюджваюць. І вось было цікава назіраць, што у той жа час пра расійскія рэсурсы ў Беларусі яны іншы месседж транслююць пакуль што. Мы не ведаем, ці будзе яны калісьці выкарыстаныя супраць Беларусі ўнутры Беларусі, але такая верагоднасць і магчымасць існуе. Дарэчы, вот эта узгадка про тое, як рэагуюць расійскія, дакладней на гэтыя расійскія наратывы беларускія СМІ, дзяржаўныя. Найперш мы паговорым крыху пазней. Мне просто хацелася яшчэ удакладніць адзін момант. Атрымліваецца так, што
гэтыя сайты с аднаго боку, ну вот калі браць, скажем, перыяд іх актывізацыі падчас перамоў па паглыбленні інтэграцыі, вот яны прачнуліся і пачалі тапіць за гэта паглыбленне інтэграцыі. З другога боку, вось вы кажаце, што яны падтрымліваюць адміністрацыю прэзідэнта, рашэнне там кіраўніка і гэтак далей. Як это вот у гэты перыяд, як яно магло супадаць, таму што наколькі вот было бачна, нават беларускія ўлады сталі ў такую пазіцыю, што вот мы там не падпішем, ну па выніку і не падпісалі, што нас тут вот нават гучалі так у мягкай больш форме, што ідзе прымус да інтэграцыі з расійскага боку. І вот як яны маглі, як яны выкручваліся ў гэтай сітуацыі, які бок адстойвалі? Кацярына? Да, а выкручваліся так, што пісалі, звярталі ўвагу менавіта на тыя меседжы беларускага кіраўніцтва, якія паказваюць, што інтэграцыя карысная Беларусі, і паказвалі, што там у розных артыкулах аўтараў, да, там запрошаных, пра тое, што інтэграцыя нясе толькі карысць для Беларусі ва ўсіх аспектах, і там гэта лагічны там вынік існавання там для беларускай дзяржавы. То бок такія там даволі смелыя як бы наратывы трансляваліся, і менавіта падкрэсліваліся тыя, ну зноў такі, заявы кіраўніка дзяржавы, якія паказваюць, што мы хочам інтэгравацца з Расіяй. Таксама прыводзіліся меркаванні расійскіх экспертаў пра тое, што саюзная дзяржава не нясе палітычных рызыкаў і страты суверэнітэта для Беларусі. Наста, ёсць што дадаць па гэтым пытанні? Я можа, дадам прыклад некалькі артыкулаў, які мне вельмі спадабаліся як даследчыку. Гэта датычна не інтэграцыі, датычна парламенцкіх выбараў. Былі такія, скажам, адэпты расійскага свету. Так, пісалі такія артыкулы, што вось як бы ўлада Беларусі добрая, але вось там ёсць парламент, вы ж разумееце, апазіцыя змагаецца, маргінальная апазіцыя змагаецца, каб таксама патрапіць у парламент, але, безумоўна, народу няма падтрымкі, яны туды не патрапіць, але потым з'явілася вельмі небяспека да расійскага свету. Аказваецца, у беларускі парламент прыйшлі празаходнікі, нейкія дэпутаты Макея, і яны яшчэ і каталікі. Гэта было вельмі цікавая такая ацэнка, як бы парламент добры, але все ж таки нейкія ўнутраныя ворагі каталікі, былыя там старшыні гарадзенскага там або выканкамаў ці райвыканкамаў все ж таки прорвались. Ну да, каталікі плюс яшчэ і як правильно сказаць, можа быць, стаўленікі Макея, гэта самая вялікая пагроза для рускага свету ў Беларусі. Тым не менш, образ апазіцыі у вось гэтых СМІ, як ён, я ўжо прачуваю, які ён, прынцыпе, выглядае у гэтых матэрыялах і блогах, тым не менш, вот якія асноўныя наратывы падачы былі? Кацярына? Да, вось гэтую частку аналізавала я, таму, напэўна, я і пракаментую. Па-першае, апазіцыя падаецца ў вельмі негатыўным свеце, і у тэрмін апазіцыя, па сутнасці, ўсё, што там атрымлівае лэйбл апазіцыі ў тых рэсурсах, гэта не толькі менавіта палітычныя рухі і арганізацыі партыі, але і любыя незалежныя, тое, што мы лічым незалежнымі медыа, пра заходнія медыа або блогеры, або таксама аналітыкі. Мы пабачылі там некаторых сваіх калегаў з іншых think-tankаў, якія таксама былі прэзентаваныя як нейкая пачварная апазіцыя і там пра заходнія агенты, а таксама актывісты ў сферы правоў чалавека, праваабаронцы і так далей. І калі казаць вось пра асноўныя наратывы, то ёсць агульная крытыка то бок это просто меркаванне, агульная крытыка пазіцыя, якая не грунтуецца на нейкіх дадзеных або звестках, это просто выражэнне меркавання аўтара. У вельмі дастаткова ёсць матэрыялаў з мовай варожасці, у вельмі зневажлівым свеце, і там я не буду агучваць некаторыя рэчы, якія лічу, яны ўвогуле не прыстойны, напэўна, такія рэчы агучваць, але, напрыклад, калі там імя чалавека выкарыстоўваецца замест поўнага імя, там, напрыклад, там Пашка,
там сделал то-то, то-то. То бок это увогуле, ну, нават пра прафесіяналізм такога выкладання як бы контента не даводзіцца казаць. І зноў-такі вось ёсць даволі выражаная мова варожасці у дачыненні да некаторых дзеячоў, тым ліку, напрыклад, да там Тацяны Караткевіч, і я, ну, напэўна, то бок там былі прызывы пра тое, што як бы ёй яшчэ пашчасціла, што яна жыве ў Беларусі, таму што за яе там умоўна зрадніцкую там дзейнасць у там паўночнай Карэі там з ёй была бы нейкая фізічная расправа і так далей. І ёсць таксама вельмі як бы непакоячыя зноў-такі меседжы, калі у дачыненні да канкрэтных, напрыклад, кандыдатаў на парламенцкіх выбарах публікаваліся не толькі іх там зневажлівыя нейкія здымкі або нейкія калажы, але і таксама падрабязнасці іх асабістага жыцця, там здымкі іх прыватнага жыцця і нейкія звесткі зневажлівыя, якія нельга ці пацвердзіць ці аправергнуць, але яны атрыманыя з незразумелых крыніцаў, і ёсць таксама там лінкі, якія нельга пацвердзіць, што бок апублікаваны матэрыялы, як бы, і што гэта аддзе ён як бы бярэ свае карані, таксама невядома. Ну, зразумела, с одного боку, что там как бы такие маргинальные доволі сайты, вот вы кажете про то, что это такие региональные сайты, в основном там с невялікай наведвальнасцю, тым не менш, на ваш погляд, ці можна казаць, что вось калі там публікуюцца і такія меркаванні, там, скажем так, что про лепш інтэграцыя, што апазіцыя ворагі, што захад ворагі і гэтак далей. Можна казаць, што гэта вот просто меркаванне нейкай такой часткі беларускага грамадства, ці гэта можа быць вот такія пасылы з пэўнай часткі такой расійскага грамадства ці з замоўнікаў, ці ўсё ж такі гэта больш сур'ёзнае нешта, можа быць гэта такія меседжы закідваюцца з такіх вершынь праваладных расійскіх, вот які ўзровень і якія мэты вот гэтых усіх такіх вот інфармацыйных, ну я не ведаю, нападаў? Кацярына. Да, ну я думаю, што сама ідэя існавання такога кшталту рэсурсаў, яна, ну, хутчэй за ўсё, як бы, атрымала сваю падтрымку на там высокім узроўні, і ну калі там спасылацца на даследаванні Елісеева менавіта пра тое, дзе зарэгістраваныя там спасылы гэтыя сайты і адкуль яны бяруць карані, то, напрыклад, Андрэй кажа, што яны там былі створаныя з згоды Крамля. Але калі казаць зараз, што ёсць у напаўненні гэтых рэсурсаў, яны выглядаюць сапраўды даволі маргінальнымі. І нельга сказаць, што там ёсць нейкі топавы контент або вялікая наведвальнасць, але проста сам факт іх існавання і тое, што яны распаўсюджваюць тую ж, напрыклад, мову варожасці і з'яўляюцца такім рупарам замежнага ўплыву ў Беларусі, гэта можа выклікаць занепакоенасць, таму што мы не зусім разумеем, як гэта будзе выкарыстоўвацца, у якіх інтарэсах на будучыню. Таму што зараз яны сапраўды даволі як бы у маргінальным стане. Наста, працяг і просто можа быць у працяг дадасі, просто я хочу яшчэ такое удакладненне. Вось мы часта узгадываем вопыт Крыма, дзе таксама было вельмі шмат розных расійскіх таких сайцікаў, газеты, гэтак далей, таварыстваў расійскай там культуры ці мовы, якія, можа быць, былі невялікія, маргінальныя, але сыгралі сваю вялікую ролю потым у анексіі Крыма. На дадзены момант мы можем параўноўваць ці не, калі мы кажам про тое, что там наведвальнасць у гэтых сайтаў там 10 чалавек у дзень, калі яны маргінальныя, можем неяк вот казаць, что ўсё ж таки пагроза яна не менш такая сур'ёзная, чым у выпадку з Крымам? Наведаеш, лічыльнік Яндекса кажа, што наведвальнасць 10 000 у дзень. Так што не ведаю, наколькі это шмат ці мала, но можа трошки залежыць ад перыяда. А ведаеш, я пагрозу бачу. Яшчэ пагрозу бачу у тым, што аўтары некаторых гэтых сайтаў, яны ў Беларусі жывуць, яны працуюць у Беларусі, плацяць падаткі ў Беларусі, яны з акадэмічных асяродкаў, то бок яны выкладчыкі універсітэтаў ці студэнты універсітэтаў.
беларускіх, і вось гэта насцярожвае, так. Вядома, некаторыя аўтары карыстаюцца псевданімамі, але дастаткова было гугліць аўтараў і разумееш, што іх артыкулы як бы тыражуюцца паміж гэтымі сайтамі, так, то бок перакідваюцца з аднаго на іншы, а з іншага боку за некаторымі прозвішчамі стаялі рэальныя людзі з рэальнымі пасадамі, і гэта, мякка кажучы, здзіўляе, так. Я тут нават прыгадаю, ты кажаш пра Крым і кажаш пра вось пры гэтай арганізацыі, пры гэтай сайты. Ну вось давайте паглядзім у Берасці, там ёсць некалькі такіх сайтаў, там добра прарэкламую, Дранік, здаецца, называецца, яшчэ там некаторыя, і тым не менш у Берасці, у Брэсцкім дзяржаўным універсітэце ёсць арганізацыя, просто там рускі свет і гэтак далей. Гэта ўжо існуе не першы год, і гэта сапраўды небяспечна, тому што пры любой незразумелай сітуацыі вось такія арганізацыі, вось такія маргінальныя рэсурсы, інфармацыйныя рэсурсы, яны вельмі лёгка могуць выкарыстоўвацца, вядома, для якіх мэтаў, прыкладаў сапраўды Крыма ці ўсходняй Еўропы, ці Абхазіі, Паўднёвай Асетыі, ці Прыднестров'я дастаткова. Вось экспертка з Украіны Марія Аўдзеева заўважыла, што пэўныя такія тэмы, наратывы, якія ішлі з боку прарасійскіх сайтаў, з боку расійскіх фабрык троляў на Украіну, яны праз пэўны час крыху так памяняўшы, можа быць, там Кіеў на Мінск, там яшчэ што-небудзь, там украінцы на беларусаў, фактычна тое ж самае ішло і на Беларусь. Ці можна казаць ўсё ж такі, што нейкія фабрыкі троляў расійскія працуюць на Беларусь праз вось у тым ліку і гэтыя сайты, рэсурсы, там нейкія блогі, ці гэта ўсё ж такі прадукт от конкретных аўтараў мясцовых там ці не мясцовых? Цярына. Я думаю, можа, Настя, у цябе есть каментар, тому што ты больш пра вось Украіну аналізавала? Ну, тут больш пра фабрыкі троляў, наколькі яны задзейнічаны ў гэтым працэсе. Ведаш, я, можа, калі ўжо ў гэтай тэме, трошкі падзялюся сваімі назіраннямі. Безумоўна, гэта назіранні могуць быць дыскусійныя. І я, можа, больш, я зараз падвяжуся да цяперашняга часу. Тое, што я заўважыла, безумоўна, паралельна з тым даследаваннем, які мы праводзілі, і ўжо маючы досвед аналізу такіх рэсурсаў, такіх матэрыялаў і такіх інструментаў уплыву, я звярнула ўвагу на тое, што падчас гэтай выбарчай кампаніі у нас у Беларусі існуюць ботафермы. Прычым гэта не расійскія ботафермы, гэта ўжо такія ботафермы made in Беларусь. Вось, і можна, конечно, дыпламатычна гэта назваць, што гэта СММ-каманды нейкіх кандыдатаў прэзідэнта, так, вось, а можна проста акрэсліць іх іначай, вось, як ботафермы. То бок гэта не толькі калі адбываюцца ў сацыяльных сетках пасты рэкламныя, там піарныя і гэтак далей, але калі наўпрост у каментары прыходзяць агрэсіўныя каментатары і спрабуюць як бы змяніць думку, ці патапіць твою думку, ці неяк паказаць ілюзорнасць, вось масавасці нейкая думка, якая ім патрэбна. Вось я на гэта звярнула, гэта вельмі відавочна, гэта, магчыма, тэма для новага даследавання, але вось што я пабачыла за апошнія дні, тое, што вось гэта ботафермы, зразумела, складана акрэсліць, таксама, можа, яны і маюць дачыненне і з Расіі. Яны зараз вельмі актыўныя ў групах, у соцсетках, скажем, у групах у Фейсбуку, там, не ведаю, там «Хватит бояться», ці там 97, то бок яны актыўна прыйшлі сюды выходзіць. Літаральна сённяшняе назіранне, ёсць суполка беларусы ЗША, і там з раніцы быў пост, што вось глядзіце, каго вы прымаеце да сябе, актыўна грукаецца чалавек, і гэты фотаздымак выкарыстоўваецца у розных профілях, і што самае цікавае, у расійскіх профілях. Тут уже ўзнікае думка, сапраўды, можа, гэта ўжо падключаны расійскі ботафермы, і вось яны як бы масава грукаюцца да сяброў гэтай суполкі. Вось пытанне ўзнікае навошта. Таму тут узнікае, тут паўстае ўжо другое пытанне, гэта медыаграматнасці. Да, мы сёння знаходзімся ў такім часе, калі мы абараніць сябе ад працы вось гэтых ботафермаў у стане толькі як бы власнаручна, да, ставіць баны, ці не дадаваць незнаёмых сяброў, там, ці неяк верыфікоўваць інфармацыю, якая паступае да нас. Ну, параўнаў, ці
заподозрыўшы ці параўнаўшы скажем там такія суполкі як там ямы 97 там хопіць баяцца з ботафермамі я уже адразу Нет, можа неправильно ты мяне зразумеў, гэта не ботафермы гэтыя суполкі, я кажу, што ў гэтыя суполкі прыходзяць як бы каментатары, магчыма, з ботаферм. Ботафермы ўжо мясцовыя. Суполкі апошні пару дзён стаюць такой атакай вось троляў. А тролі след гэтых троляў куды вядзе? Пячоры іх на якой тэрыторыі? Слухай, вось я дала прыклад беларусы ЗША, вось гэтыя суполкі, яны вось неяк верыфікавалі, што пад пэўнымі акаунтамі яны след пабачылі ў Расіі. Прыклад сённяшняга дня. Добра, не так шмат часу засталося, некалькі важных пытанняў яшчэ ёсць. Всё ж такі, скажите, вот навошта, які сэнс? Ну вот я по вялікаму рахунку ўсё ж таки не зусім разумею, да, вот Наста кажа, што Яндекс показывае, што там 10 тысяч наведвальнасць, но тым не менш. Я думаю, што утрымліваць такія сайты і калектыў нейкі, які там аўтараў, які будзе пісаць, гэта дастаткова вялікія выдаткі. Ёсць спутнік. Ёсць нейкія вот іншыя расійскія СМІ буйныя, якія тут транслююцца спакойна на Беларусі. Навошта гэтыя выдаткі, навошта утрымліваць гэтыя маргінальныя СМІ? Можна я пачну, Да. можа Каця дадасць, таму што ведаеш, калі гэта спутнік, Russia Today і такая інфармацыя ідзе з гэтых крыніц, то гэта адразу ты разумееш, хто аўтар, так, якая палітыка інфармацыйная праводзіцца. Калі гэта ідзе з рэгіянальных сайтаў, якія падпісаны там Берасця, Гродна, там Магілёў, якія маюць нейкую атрыбутыку герба гэтага горада, у цябе ўжо іншае ўспрыняццё гэтых сайтаў, тебе падаецца, што гэта як бы твае сайты, нават калі яны контент іх расійскага свету, так, тебе падаецца, што аўтары гэтага контента гэта беларусы, якія выступаюць як бы за інтэграцыю, гэта іх каштоўнасці і навокал цябе вось такая рэчаіснасць. Кацярына, а да вас у мяне будзе іншае пытанне. Акурат вот вы ўзгадалі пра рэакцыю беларускага боку на гэтыя закіды такіх прарасійскіх нейкіх СМІ ці што, і мне адразу ўзгадваецца адзін матэрыял на Белдзяржтэлерады, на БТ, прасцей кажучы, не памятаю, які канкрэтна канал, але там было так: абурыўся беларускае дзяржаўнае тэлебачанне тым, што расійскія пэўныя СМІ неяк там выказаліся негатыўна наконт палітыкі Беларусі у змаганні з COVID-19. І вот кажуць, вот паглядзіце, што яны пішуць, як яны могуць пісаць. І вот здавалася па логіцы, што павінна быць далей? Павінны далей как бы там даць адказ расійскім гэтым рэсурсам, вот паказаць, а вот у нас то, а вот вы самі вот там вот паглядзіце на сябе і гэтак далей. А яны сказаўшы, што вот расійскія СМІ вот написали вот так вот и не робяць, і далей нечакана пошли мочить незалежныя беларускія СМІ. Вот такая вот реакция. То есть яна ўвогуле ёсць нейкая реакция з афіцыйнага боку на ўсе гэтыя такія прарасійскія і антыбеларускія закіды. Ну вось у мяне крыху іншае ўражанне. Я таксама сачыла за гэтымі адказам БТ на як бы расійскія фейкі па ковідзе, і там быў той скандальны матэрыял у стопцах расійскага журналіста, якога пасля пазбавілі акрэдытацыі. І там я якраз назірала, можа гэта было як бы ў розных выпусках тых самых як бы аўтараў на беларускім тэлебачанні, але яны наадварот звярталі ўвагу на хібы ў расійскай сістэме аховы здароўя і казалі, што як бы ча бы карова мычала, там паглядзіце на свае праблемы з аховай здароўя, а мы як бы даволі добра спраўляемся. І плюс яшчэ паказвалі, у чым менавіта з'яўляліся фейкі менавіта расійскіх журналістаў. І там таксама была хваля ўжо з расійскага боку на тое, што насамрэч там весь матэрыял як бы быў зняты правільна, і што там інтэрв'ю былі сапраўды зробленыя з тымі людзьмі, там чыя ідэнтычнасць была пазначаная ў рэпартажы і так далей. То бок, ну, тая як бы разборкі там ідэйныя паміж беларускім і расійскім ТВ, якое я назірала,
выглядала б так, што беларускі бок адказваў даволі крытычна. Ну добра, вот у гэтым канкрэтным выпадку, а ўвогуле по вялікаму рахунку можем даць добры адлуп на ўсе вот гэтыя закіды антыбеларускія, дэзінфармацыю, ці можа быць нават такую вайну такую інфармацыйную, якая час ад часу ўзнікае? Ну, я думаю, што адказ по-добраму, ён мусіць быць і з боку беларускіх дзяржаўных медыа, і з боку незалежных медыяў і грамадзянскіх нейкіх актараў Беларусі. Проста пытанне ў тым, што мы даволі падзеленыя, дзяржаўныя інтарэсы і інтарэсы грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. І не даводзіцца чакаць, што ў нейкі момант зараз, што будзе гэтае пагадненне, паразуменне ў бліжэйшы час. І вось як вы, Зміцер, заўважылі, што сапраўды з аднаго боку беларускае ТВ, яно рэагуе жорстка на фэйкі расійскія, і даводзіцца бараніцца ад іх, а з іншага боку ёсць трэба яшчэ ім нападаць ідэалагічна на незалежных журналістаў, якіх яны таксама бачаць ворага ўнутранага. Зразумела. Наста, коротка, ёсць што дадаць? Ведаеш, я б яшчэ звярнула ўвагу на тое, што беларуская ўлада нешта робіць. Вось толькі адна рука нешта адно робіць, а іншая рука робіць нешта іншае. То бок беларуская ўлада прыняла вельмі добры, тэарэтычна, можа, ж такі IT-краіна, прыняла не так даўно канцэпцыю інфармацыйнай бяспекі. В прынцыпе, ўсё прапісана правільна, толькі ці ўжо нейкія прадпасылкі да правільнасці ёсць. Толькі вось, як кажуць нашы эксперты, якія ўдзельнічаюць у даследаванні, што гэта толькі канцэпцыя, яна так і на паперы засталася. Маючы канцэпцыю і кажучы пра інфармацыйную бяспеку, вось літаральна учора Александр Лукашенко прызначае Руслана Касыгіна на такую должнасць, якая кіраўніка выведкі. А гэты чалавек, менавіта украінскія журналісты, высветлілі, што ён адэпт расійскага свету. І вось наколькі, маючы набліжанага чалавека, які, в прынцыпе, адказвае таксама за інфармацыйную бяспеку, у пэўным сэнсе, чаму такія прызначэнні? Гэта, заўсёды ўзнікаюць пытанні. Таму, сігналы ад беларускай улады, яны часам бываюць абсалютна палярнымі. Дзякуй вялікі. Ну што ж, думаю, што ёсць такія пагрозы, калі сапраўды варта аб'ядноўвацца і праўладным, і незалежным, і грамадзянскай супольнасці, каб супрацьстаяць. І найперш тады, калі пытанне тычыцца незалежнасці, суверэнітэту і інфармацыйнай бяспекі нашай краіны. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях былі палітычны аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Кацярына Шмаціна і кандыдат сацыялагічных навук Анастасія Ільіна. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Да сустрэчы.